Каля сяла сустрэлася з пілой піла. Адна як срэбра ззяе, а другая зусім іржавая была. І вось, як кажуць, слова к слову, сяброўкі завялі размову. «Голубонька, не познаю, скажи мне, родная сястрыца, як ты сумела заіскрыцца?» «А я да сонейка ўстаю і ў лесе ці на рыштаванні з людзьмі працую да змяркання». У тым і ўвесь сакрэт, што я адшліфавалася як след. Ну, праца не па мне, я лепей паляжу, ці пад страхой дзе-небудзь павішу, чым дрэва пілаваць у зімнія завеі. Ты мне адно, сястра, скажы, як трэба ратавацца ад іржы? Дык і дзіцё ж малое разумее, што нават сталь без працы іржавее.